Пятница 13 снежня. Белсат Зум и Виталь Бабин у эфиры. Про галоўныя падзеі дня размаўляем з экспертамі. І вось якія тэмы сёння ў нас. Лукашенко і БРСМ. З дазволу дыктатара моладзь будзе будаваць гістарычны музей і парк народнага адзінства. Спойлеры падалі свае дакументы ў ЦВК. Сёння подпісы ў выбарчую камісію прынесла і Ганна Канапацкая. Сілавікі палююць на тыктокераў. Што адбываецца? Рэжым будзе шукаць будучых вертыкальшчыкаў сярод удзельнікаў студатрадаў. Пра гэта на злёце БРСМ распавёў сам Лукашенко. Таксама дыктатар шмат разважаў пра важнасць працы студэнтаў на будоўлях. Сярод іншага на сустрэчы самаабвешчаны кіраўнік Беларусі таксама назваў месца, куды нібыта дабравольна адправяць працаваць студэнтаў у бліжэйшы час. Прычым, паводле Лукашэнкі, рашэнне аб выбары пляцоўкі нібыта ініцыявалі самі студатрадаўцы. На Всебелорусском народном собрании вы попросили поддержать вашу инициативу и присвоить объектам строительства Центра патриотического воспитания молодежи в Брестской крепости статус всебелорусской молодежной стройки. Таксама Лукашенко даў дазвол БРСМаўцам, між іншага, на будаўніцтва парку народнага адзінства і нацыянальнага гістарычнага музею. З намі на сувязі палітычны аглядальнік і аўтара праграмы «Двубой» на Белсаце Віталь Цыганкоў. Вітаю. Привіт, Таня. Сённяшняя сустрэча Лукашэнкі з БРСМ, ці яна прызваная паказаць, што ў дыктатара ёсць вялізная падтрымка сярод моладзі? Ну, магчыма, Лукашенко спрабуе ўгаварыць сябе, што яго любяць розныя групы насельніцтва і цягам всех свайго кіравання ён спрабуе ўгаварыць сябе, што яго любіць і моладзь, але потым наступаюць нейкія прэзідэнцкія выбары і наступае 20-й год, і ён бачыць на вуліцах менавіта пераважна моладзь, якая выходзіць пратэставаць супраць яго кіравання, якая праводзіць акцыі каля сваіх універсітэтаў, нават такіх ідэалагічных, як Інстытут замежных моваў ці журфак. Мы памятаем все гэтыя кадры, калі студэнты гэтых факультэтаў і універсітэтаў выходзілі пратэставаць у 20-м годзе. Але Лукашенко не спыняецца. Ён кожны раз, паложана, ведаеце, з усімі катэгорыямі сустрэцца. Конечно, сустракаецца ён пераважна з тым, з кім яму прыемней сустракацца, гэта вось дажынкі з сялянамі, і з моладдзю таксама. Там адбіраюць такую патрэбную моладзь, якая, мы ўжо разумеем, зараз не можа задаваць нейкіх вострых рэзкіх пытанняў, толькі калі прымусіць там адміністрацыя прэзідэнта альбо прэс-служба, калі каму-нибудь са студэнтаў раздасць такія пытанні, то яны вымушаны будуць задаць, але, безумоўна, недобраахвотна. Я трошки паглядзеў вось гэтая там сустрэча фактычна з будатрадамі, з студэнцкімі атрадамі, і Белта падрыхтавала такую, скажем, вялікі сюжэт на 20 хвілін, такую ностальгічную карціну, як это было добра в СССР, калі студэнты ездзілі, як это працягнулася ў Беларусі. Я так разумею, што на такіх сустрэчах, акрамя нейкіх палітычных задачаў, Лукашенку просто гэта падабаецца. Ён акунуўся сваё савецкае мінулае, сваё дзяцінства, калі трава была зелянейшая, і ён быў маладзейшым. І так яму это прыемна вспомніць свой студэнцкі атрад, савецкую рэчаіснасць. Ён з такім захапленнем расказвае. Ясна, што ён робіць тое, акрамя всего, што патрэбна, і яшчэ, што яму сапраўды камфортна і што падабаецца. Ён ніколі не ходзіць там в тэатры, якія бы яны ні былі там паслухмяныя ці не. Яму это цяжка, яму это не цікава, яму это невыносна. А што-небудзь ностальгічнае пра СССР, праспяваць нейкую савецкую песенку са студэнтамі, яшчэ здзівіўшыся, што яны ведаюць эту песню, колькі іх там, не ведаю, 3 дні вучылі эту песню з Лукашенко спяваць, трэніравалі перед гэтым пастановачным кадрам, это не важна. Але вось тут такая, ведаеце, і палітычная задача, і разам з тым чыста псіхалагічная такая умова Лукашэнкі рабіць тое, што вось его выклікае нейкія прыемныя ностальгічныя пачуцці па свайму савецкаму дзяцінству. А ці сапраўды Лукашенко можа даверыць будаўніцтва вось гэтым будаўнічым атрадам моладзевым такіх сур'ёзных праектаў, на ягоную думку, як парк народнага адзінства альбо нацыянальны гістарычны музей? Чаму бы не? В прынцыпе-то студэнты нічым не горш звычайных рабочых. В прынцыпе, калі я быў у будатрадзе,
праз 2 дні мне далі там як мінімум 2 разряды. Один был, по-моему, бетонщик, а другі быў муляр. Сказали, вось гэта кладзі так, гэта рабі так, і далі гэты разряд. Написали паперку, што я там бетонщик, здаецца, 3-го разряду. І я был не горшы бетонщик, чым іншыя бетонщики. Ну, напэўна, лепш, бо я там не п'янстваваў і не курыў, а працаваў сумленна. Так што в этом сэнсе студэнты такія ж нармальныя працаўнікі, як іншыя, ну, менш вопыта, але, ну, я кажу, на нейкіх простых рабочых прафесіяў, на нейкім узроўні, які вот дазваляецца гэтым будутрядам, там няма нейкай найвышэйшай кваліфікацыі, не патрэбна нейкая найвышэйшая кваліфікацыя. Бяры тут, несі туды, і, ну, студэнтам таксама яны могуць зарабіць, это адзіныя там 2-3 месяца цягам года, калі яны могуць себе нешта зарабіць на нейкую поездку, на адпачынак альбо на адзенне. Так што, ну, вот даваць всему гэтаму нейкую ідэалагічную накіраванасць, ну, дастаткова смешна. Людзі працуюць в перапынку паміж вучобай, гэта ва ўсіх краінах, но толькі вось Беларусь, якая шануе гэтыя савецкія традыцыі, гэтую звычайную працу, ведаеце, неяк абмалёўваюць нейкай ідэалагічнай накіраванасцю. Вот калі ты кладзеш сваю цэглу, ты, оказывается, вносіш нейкі вклад кудысьці там дзяржаву ці яшчэ што-небудзь, это дастаткова смешна. Калі казаць пра сённяшнюю сустрэчу, безумоўна, яна праходзіць у рамках перадвыбарчай кампаніі Александра Лукашэнкі. Учора Олег Гайдукевіч падаў дакументы, дакладней подпісы за вылучэнне сябе ў якасці кандыдата на прэзідэнта у цэнтральную выбарчую камісію. Сёння гэта зрабіла Ганна Канапацкая. Александр Лукашенко застаецца апошнім, хто мусіць гэта зрабіць. Чаго ён чакае? Можа, хоча сабраць 9 мільёнаў подпісаў за сваё вылучэнне? Ну, цікава, як іншыя, ну, так званыя, не будзем для кожнага слова гаварыць так званыя, да, так званыя выбары, так званыя прэтэндэнты, так званыя кандыдаты, так званая кампанія. Іншыя так званыя кандыдаты, яны, ну, як бы асабліва ўжо не саромяцца, ведаеце, сваёй імітацыі. Раней, ну, неяк трэба было рабіць нейкі выгляд, а вось гэтыя людзі, якіх прызначылі кандыдатамі, ну, няма ніякіх асаблівых звестак, нейкіх фатаграфій, там, каб яны збіралі гэтыя подпісы. Бо раней бы, ну, трэба было б сапраўды гэтую імітацыю больш, скажем так, сумленна і прафесійна рабіць, збіраць там фатаграфіі таго, як людзі ставяць подпісы, праводзяць пікеты, ці там удзельнікі ініцыятыўных групаў ходзяць па кватэрах. Зараз мы нічога такого не бачым. То бок яны ўжо асабліва... Толькі ёсць фатаграфіі Канапацкай, дзе там некалькі чалавек, і яна піша, здзіўляецца, ой, невялікая актыўнасць, вось толькі там некалькі чалавек падышлі, і потым яна, як і все, здасць свае нібыта сабраныя 100 000. Ведаеце, палітычныя актывісты, якія в Беларусі збіралі подпісы, я думаю, варта нагадаць гэта нашым гледачам, не все ж так практычна займаюцца палітыкай. Варта нагадаць, што сабраць 100 000 подпісаў вельмі цяжка. І за все гэтыя гады, ну, вельмі шмат ідзе дыскусіяў, ці збіралі, напрыклад, тыя ж апазіцыйныя кандыдаты падчас ранейшых выбараў гэтыя 100 000 подпісаў. І называюцца толькі, ну, самыя явныя, самыя вядомыя прозвішчы, а, напрыклад, ну, там, в 2010 годзе, калі было шмат кандыдатаў, лічыцца, што большасць з іх не здала рэальную колькасць, а іх зарэгістравалі проста так, такі быў крок уладаў. Так уже тут, ну, ніхто не павінен сумнявацца, што яны не проста не сабралі, яны і не збіралі гэтай подпісы. Просто яны прынесуць это фікцыя, але першыя выбары, калі нават гэтую фікцыю і гэтую імітацыю ніхто асабліва і не хавае. То бок у гэтым спектаклі, ну, бывае, ведаеце, в тэатры, в кіно там разыгрываюць неяк ролі свае дастаткова сумленна, людзі там спрабуюць сваімі дзеяннямі там неяк матывацыю сваю падкрэсліць ці розныя аспекты сваёй дзейнасці, то тут яны вот іграюць гэтыя ролі, ну, проста абы-як. Просто не стараючыся нават нейкім чынам камусьці штосьці паказаць, і каб, маўляў, мы прыкідваемся, што мы праводзім выбарчую кампанію, а вы прыкідваецеся, што вы нам верыце. І толькі паспрабуйце нам не паверыць, адразу за вами прыйдзе губаць. Чаму Лукашенко? Ну, я тут не ведаю, он хоча, можа быць, апошнюю так тлустую кропку паставіць, вот все яны здалі 100, а ён здасць, там, не ведаю, 2 мільёны. Я не думаю, што в гэтым ёсць вялікі, скажем, там, інтарэс здаць ему раней ці пазней ці в апошні дзень.
А ці, уласна, Александр Лукашенко, Цэнтральная выбарчая камісія, будзе рэгістраваць спадарню Канапацкую як хаця б умоўнага апазіцыйнага кандыдата? Ну так, я думаю, гэта была адзіная, скажем так, так званая інтрыга. Мне, вот каб я был бы рэжысёрам, мне б здавалось бы, што можна было б, напрыклад, зрабіць так, што вось гэтыя кандыдаты вылучыліся, але не сабралі подпісы, паколькі няма даверу да іх сярод народа, а давер ёсць толькі ў Лукашэнкі. Вот ён сабраў 3-5 мільёнаў подпісаў, а яны не сабралі нават 100 тысяч. Ну не, здаецца, гэта нават даволі складана для іх, занадта такі вялікі, скажем, сцэнарны паварот. Мне здаецца на сёння, што зарэгіструюць іх, іначай навошта было б рэгістраваць Канапацкую ініцыятыўную групу. Вось, калі ўжо такі склад, такі сцэнар, дзе трэба будзе паказаць потым заходнім партнёрам, як яны это называюць, то, што вось у нас, бачыце, быў нават апазіцыйны кандыдат, кандыдатка, жанчына, сабрала свае там 1,5 ці 1%, колькі там ёй дадуць. Вось, так што, я думаю, ну, на сёння выглядае, хаця это не мае ніякага асаблівага значэння, но выглядае, што зарэгіструюць іх. Бачыце, яны нават не саромячыся ідуць па гэтым расійскім прыкладзе, калі все існуючыя ў Расіі партыі ў Думе, яны мелі свайго на апошніх выбарах свайго кандыдата. Фактычна не ведаю, ці сам Менск это прыдумаў, ці проста там расійскія паліттэхнолагі. І Беларусі все гэтыя існуючыя партыі на сёння, якія засталіся пасля чысткі, партыя працы і справядлівасці, партыя камуністаў, ліберальна-дэмакратычная партыя, маюць сваіх кандыдатаў на выбарах. Вот глядите, у нас это так само, как в России. Ну и плюс вот это выключение Канапацкое, которое, ладно, Россия там недостатково демократичная, а вот мы, глядите, на вот оппозиционную кандидатку маем. Вы своего оппозиционного не зарегистрировали, не дали ему подписи собрать, а мы свою оппозиционной кандидатки на вот зарегиструемые, вось, якія мы демократичные, глядите, коли ласка Брюссель и Вашингтон, мы отрознімся от России. Наўрад ці Брюссель і Вашингтон успрыме гэтыя аргументы ўсур'ёз. Тым не менш, вядома, што ўжо працягнулі бязвізавы рэжым для іншых дзяржаваў, для іншых грамадзянаў гэтых дзяржаў да канца 2025 года. Ці гэты крок з боку ўладаў Беларусі таксама прызваны паказаць, што вось рэжым працягвае першую руку захаду і гатовы на супрацу? Ну так, гэта крок менавіта на гэта. Некалькі аспектаў, у меншай ступені эканамічны, ну все-таки нейкі там турызм, прыязджаюць, закупляюць там бензин, перш за ўсё, там яшчэ нейкія рэчы, якія Беларусі яшчэ можа быць танней, чым за межамі. Ну, это мінімум. Галоўны аспект это, безумоўна, палітычна-ідэалагічны. Ідэалагічна, глядзіце, мы адкрытая краіна, прыязджайце, глядзіце, у нас ніякай дыктатуры, вось здымайце свае сюжэты, блогеры розныя прыязджаюць, глядзяць, які добры беларускі народ, якія шчырыя беларускія людзі, яны гатовы дапамагчы. Это все правда. Это так і ёсць. У нас добры народ і кепская дыктатура, да. І гэта, ну, скажем, улады ўлічваюць, яны не перашкаджаюць гэтаму. А галоўнае палітычны, да, вот глядзіце, мы адчыненая краіна для людзей з іншых краінаў, в адрозненне ад іх, которые весь час вводзяць розныя візавыя абмежаванні. Зараз беларусам вельмі цяжка атрымаць візу у Еўразвяз, некаторыя пасольствы там не, ну там цяжка запісацца, у некаторых пасольствах даюць толькі там на некалькі месяцаў, там ці на мінімальны тэрмін. А вот мы, беларусы, даем без віз, бесплатно і на цэлы год. Так што гэта, безумоўна, такая прапагандысцкая акцыя. Ну, па-першае, как бы ўжо да яе прывыклі, па-другое, ну, яна не мае ніякае дачынення да палітыкі. Каб афіцыйны Менск спыніў рэпрэсіі, вызвалы палітвязняў, гэта б мела б дачыненне. А без віз гэта, ну, не першы раз маюць многія такія, там, напрыклад, азіяцкія дыктатарскія краіны, которые прыцягваюць турыстаў, і адно з іншым, скажем, не звязана. Дзякуй вялікі за гэтую размову. У Брюсселі працягваюцца дні Беларусі, і цягам усяго тыдня наша краіна застаецца ў фокусе еўрапейскіх палітыкаў. З працоўным візітам у сталіцы Еўразвязу цяпер і Святлана Ціхановская, пра што вялося на сустрэчах дэмакратычнай лідаркі з еўрапейскімі чыноўнікамі, да якія вынікі падзеі можна ўжо падвесці, Святлана Ціхановская распавяла маёй калезе Юліі Лабановай.
Добрый вечер, спадарня прэзідэнт. Дзякую, што вы знайшлі для нас час і рада сустрэцца з вами на днях Беларусі ў Брусэлі, які адбываюцца ўпершыню. Чаму гэтую падзею можна лічыць беспрэцэдэнтнай? Столькі івентаў розных і палітычных, і культурных, і праваабарончых у адным месцы ў адзін час. І трэба тут адзначыць, што гэта першыя тыдні працы парламенту, камісіі таксама, і тое, што яны сфокусаваліся ў першыя тыдні на Беларусі, гэта добры знак для нас, беларусаў, што з намі працуюць, што пра нас не забыліся, як многія чакаюць і думаюць. Але для мяне што важна, каб беларусы не згубілі гэту магчымасць, бо пакуль увага на Беларусі, трэба карыстацца ёй, трэба ўжо дамаўляцца аб наступных івентах, дамаўляцца пра нейкія карысныя рэчы, што мы можам зрабіць з Брусэлем ці з еўрапейскім звязам разам, бо потым будуць розныя іншыя падзеі, Беларусь зноў на такім на вялікім узроўні згубіцца, і трэба ўжо зараз нешта рабіць. Я вельмі удзячна за тое, што гэта была высокаўзроўневая падзея, бо прыйшла і Кая Калас, мы сустракаліся, і Марта Кос была на нашым канцэрце, і таксама прэзідэнт Еўрапарламенту Роберта Мецола была на нашым мерапрыемстве. То бок гэта максімальная ўвага, і трэба развіваць гэтую магчымасць. Як вы адзначылі, ў развязе новае кіраўніцтва вы ўжо сустрэліся з шэрагам уплывовых чыноўнікаў. Чаго яны чакаюць ад дэмакратычных сілаў? Міжнароднае кіраўніцтва чакае адзінства і агульнай стратэгіі. І калі час ад часу прыходзяць розныя людзі з рознымі галасамі, то гэта блытае нашых замежных партнёраў. То бок мы, каб нам дапамагалі, каб нам разумелі, як дапамагчы, у нас павінна быць вось адзіная пазіцыя. Канешне, я тлумачу, што могуць быць розныя думкі, як прыйсці да таго ці іншага фіналу, але ўсё роўна гэта должна быць кансалідаваная пазіцыя. І гэта добра, калі людзі спрачаюцца, калі людзі дэбатуюць, але каб не заблытаць нашых партнёраў, бо яны менш за ўсё менш за беларусаў ведаюць, што нам рабіць у Беларусі, і яны хочуць, каб у нас была вось такой адзіны падыход да спраў Беларусі. Што мы просім ад наших замежных партнёраў, ад еўрапейскага звязу, гэта паслядоўнасці ў пазіцыі. Паслядоўнасці, што тычыцца рэжыму Лукашэнкі, гэта максімальны ціск, гэта ізаляцыя, гэта не прызнанне так званых выбараў у Беларусі, але з іншага боку мы прыярытызуем дапамогу беларусам, бо мы тлумачым, што без моцнай грамадзянскай супольнасці, без моцных дэмакратычных сіл не будзе справы. І таму, канешне, калі рэч ідзе пра дапамогу, то тут нашыя прыярытэты гэта, канешне, палітвязні, гэта медыя, гэта грамадзянская супольнасць, гэта нашыя праваабаронцы, і культурніцкія ініцыятывы. З выказванняў еўрапейскіх чыноўнікаў вынікае, што стратэгія вызвалення палітвязняў палягае на павелічэнне санкцыяў і ўзмацнення ціску на рэжым Лукашэнкі, ягонай ізаляцыі. Аднак 4 гады Лукашэнка ўсё яшчэ ва ўладзе, а палітвязні ў турмах. Ці ёсць разуменне, як зрабіць гэтыя санкцыі больш эфектыўнымі, ці спрацуюць яны гэтым разам? Што спрацуе, гэта паслядоўнасць, бо рэжым Лукашэнкі чакае, калі вось гэтыя разгаворы пра тое, што нічога не адбываецца, Лукашэнка ўсё яшчэ там, і палітвязні катуюць гэта так, ён чакае, пакуль мы апусцім рукі, пакуль мы вярнемся да звычайных спраў, як гэта было там да 2020 году. І санкцыі, яны працуюць. Яны, можа, працуюць не так эфектыўна, як нам хацелася б, але мы бачым, што ёсць і дзіркі ў санкцыях, мы спрабуем іх закрыць. Мы бачым, што вайна Расіі в Украіне, яна была такім благаславеннем так для Лукашэнка, бо ён зараз зарабляе на гэтым грошы. І таму вось гэтая санкцыйная машына павінна была павярнуцца да тэмы мілітарызацыі Беларусі. Зараз наступны пакет санкцыяў, які прапануецца развязам, гэта санкцыі за парушэнне правоў чалавека. Бо мы бачым все санкцыі ці за ваенную дапамогу Лукашэнка Расіі, ці за міграцыйны крызіс. А што тычыцца правоў чалавека, то нічога не было. І мы заўжды канцэнтравалі на гэтым увагу, што ўсе тыя, хто маюць дачыненне да катаванняў, да гэтых выракаў, якія даюць нашым героям, то яны павінны панесці адказнасць. І
Але я тут адзначала ў адным сваім выступах, што гэта паслядоўнасць палітыкі па прасаванню рэжыма Лукашэнкі, па дэлегітымізацыі, па непрызнанню, яна павінна ісці рука аб руку з нашымі намаганнямі па вызваленню палітвязняў ужо зараз праз нейкія гуманітарныя каналы, праз дыпламатычныя каналы. Але гэта не павінна быць зменай стратэгіі, зменай палітыкі і развязу ў дачыненні да рэжыма Лукашэнкі. На якую падтрымку можа разлічваць дэмакратычная супольнасць і сваякі палітвязняў, што абяцала кіраўніцтва еўразвязу? Падтрымка дэмакратычнай супольнасці застанецца на ўзроўні апошняга году. І, як я ўжо казала, што падтрымка пойдзе на грамадзянскую супольнасць, медыа, праваабарончыя арганізацыі, дапамогу палітвязням. І, конечно, наша задача павялічыць гэтую дапамогу, бо патрэбнасці растуць. Мы бачым, як закрываюцца многія медыапраекты, як пакутуюць блогеры, у якіх важная задача, каб данесці інфармацыю да беларусаў, няма магчымасці працаваць. Вялікая патрэбнасць у дапамозе рэпрэсаваным, іх колькасць таксама павялічваецца. І легалізацыйнае пытанне, то бок шмат чаго патрэбна. І тут мы, конечно, звяртаемся за дапамогай да нашых дэмакратычных саюзнікаў і абгрунтоўваем ім, чаму дапамогу трэба павялічыць. Вось мы сустракаліся з новай камісаркай КОС па гэтым пытанні, і добра, што засталося на тым узроўні, але мы будзем далей працаваць, каб, можа, яшчэ якая дадатковая дапамога была выдзелена. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я паразмаўляла з абранай прэзідэнткай Беларусі Святланай Ціхановскай. Юлія Лабанова, Белсат. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте заклікаў саюзнікаў рыхтавацца да вайны з Расіяй. Пры гэтым верагоднае сутыкненне можа адбыцца ў найбліжэйшыя 4-5 гадоў. Адзіны шлях пазбегчы вайны, паводле кіраўніка Альянсу, павялічыць вайсковыя выдаткі краінаў-чальцоў. Іншыя навіны дня ў нашым скароце. Расія нанесла чарговы масаваны ракетна-дронавы удар па ўкраіне. Паводле паветраных сілаў ЗСУ мішэнню сталі энергааб'екты, транспартныя сеткі ды іншыя пункты крытычнай інфраструктуры па ўсёй тэрыторыі краіны. З папярэдніх звестак расейцы выпусцілі каля 200 беспілотнікаў ды як найменей 90 ракетаў. У прыватнасці балістычныя ды крылатыя тыпу «Калібр». Пра гэта паведаміў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. На частцы тэрыторыі адбыліся адключэнні электраэнергіі. Беларуская сям'я вычарпала ўсе магчымыя судовыя варыянты легалізацыі на тэрыторыі Грузіі, аднак ні прытулку, ні гуманітарнага статусу не атрымала. Паводле праваабаронцаў, гэта першы такі выпадак, калі хтось прайшоў праз усе інстанцыі. На гэты момант беларусы не ведаюць, што рабіць далей. Паводле закону, тым, каму адмоўлена ў абароне, даецца месяц на тое, каб пакінуць Грузію. У Казахстане судзяць кіроўцу беларуса, вінаватага ў дарожна-транспартным здарэнні, у якім загінулі 8 асобаў, сярод якіх 5 дзяцей. Трагедыя адбылася сёлета ў жніўні. 37-гадовы Сергей Салаўёў выехаў на паласу сустрэчнага руху, дзе сутыкнуўся з мінівэнам, у якім ехалі юныя футбалісты з дваімі дарослымі. На судзе Салаўёў цалкам прызнаў віну ды папрасіў прабачэння ў сваякоў загінулых. 27-гадовая спявачка з Ірану выступіла на канцэрце з распушчанымі валасамі і без абавязковага ў гэтай краіне кансерватыўнага ўбору. За пару дзён відэа сабрала больш за 800 000 праглядаў. Іранскія судовыя органы ўжо завялі справу супраць спявачкі. Маўляў, канцэрт не адпавядаў прававым і культурным стандартам краіны. Якія абвінавачванні могуць быць выстаўленыя, не паведамляецца. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове «Бяспека перадусім». Дзякую, што вы з намі. Сілавікі працягваюць паляваць на людзей за бяскрыўднае відэо ў тык-току. У Смаргоне дзяўчына зняла свае танцы ў міліцэйскай форме ды выклала ролік на ўласнай старонцы. Форму апранула, каб зрабіцца папулярнай, аднак найперш атрымалася прыцягнуць увагу міліцыянтаў.
Сілавікі распачалі супраць яе адміністратыўную справу. За нашэнне формы са знакамі адрознення ёй прысудзілі штраф памерам 800 рублёў. Апошнім часам сілавікі звяртаюць увагу менавіта на гэтую сацыяльную сетку. У Менску затрымалі маладзёна, які звольніўся з МУС і выклаў відэа пра гэта. Яшчэ раней затрымалі 18гадовую дзяўчыну за ролік, у якім яна карміла сябра міліцыянта у сябе ўдома, ды суправадзіла гэты працэс надпісам, цытата, «каб не забралі ў малпоўню». З чым звязаная такая ўвага сілавікоў да карыстальнікаў самай папулярнай у свеце сацыяльнай сеткі? Спыталі ў прадстаўніка арганізацыі «Белпол» Владимира Жигара. Никакой такой специальной обязанности контролировать, например, тот же самый TikTok у сотрудников нет, потому что, это физически, наверное, просто невозможно. Если какое-то видео, например, приобретает, популярность, или как это сейчас называют, видео завирусилось, и там есть какие-то вещи, которые связаны с так называемыми правоохранительными органами, то просто поступает сигнал, данный сигнал регистрируется, и начинается, скажем так, проверка и работа по данному же материалу. Это может родственник какого-нибудь силовика наскочить в ТикТоке. Это можно прочитать, например, в независимой прессе есть те службы, и это не только имеется отношение к правоохранительным службам, но и также при каждом исполкоме имеются люди, которые мониторят так называемые экстремистские сети, экстремистские каналы, СМИ, и смотрят на все с точки зрения конкретно своего региона. Если они что-то такое видят, они об этом сообщают. Любое сообщение должно сразу же, скажем так, быть зарегистрировано, рапорт, и начинается процесс проверки и привлечения того или иного человека к ответственности, опять-таки, с точки зрения нынешних реалий. Здесь все понятно, почему это происходит, потому что милиция всегда знала, что ее не любят. В 2020 году это стало абсолютно очевидно, когда люди перестали молчать, начали просто говорить в лицо о том, что милицию не любят. И после этого это, скажем, такая фобия, это такая болезненная реакция на вот эту нелюбовь. Они не хотят слышать, что их не любят, они не хотят видеть, что над ними, скажем так, издеваются в какой-то мере, да, то есть принижают их. Нет, должно быть или ничего, или тотальная любовь. У Аўстраліі поўнаю хадою ідзе рыхтаванне да навагодніх святаў. Найбуйнейшы каталіцкі сабор Сіднею асвяцілі яркімі праекцыямі са сцэнамі з каляднай гісторыі Чарльза Диккенса. А галоўную ялінку гораду аздобілі сотняй тысяч агеньчыкаў. З прыгажосцю з іншага канца зямлі прапануем пазнаёміцца і вам без каментара. І на гэтым ставім кропку. Дзякуй за прагляд, зычу спадарству добрага вечара і прыемных выходных.